стать звучит государственный гимн Республики Беларусь. Добрый день, шановное господарство, вітаю вас со спорткомплекса коэффициента, не коэффициента, а комплекса футбольных полев. Коэффициенты у нас различивают все ж таки букмекерские конторы. У нас комплекс футбольных полев, Ассоциации Белорусская Федерация футбола и гульня Макс Лайн жаночей лиги Динамо Бдувк АБФФ У-19. Гэта сустрэча хутка уже распачнецца, но я адразу ж да дзеючых асоб пераходжу да арбітраў адразу. Валентина Сакалович Жодзіна сёння галоўная на футбольным поле, яе памочнікі Ганна Налівайка з Асіповічаў і Алексей Рудович з Мінска. Чацвёрты арбітр Іван Кавальскі, ён таксама сталіцу Беларусі прадстаўляе, інспектор матча гарадзенец Яўген Юцевіч. Ну і да складу каманд сённяшнія намінальныя госці каманда Александра Чайкі. Галкіпер Паліна Ідучык пад першым нумарам сёння згуляе. Трэці капітан каманды Варвара Галенка, нумар 6 Валіна Хафар, нумар 7 Любоў Карніенка, 8 Паліна Якіменка, 9 Василий Садамович, 14 Елизавета Марчук, 15 Виолетта Гузовская, 16 Валерия Василюк, 19 Виктория Жарко и номер 21 Антонина Михеенко. Склад чэмпіёна Беларусі апошніх 5 гадоў Динамо Бдувка. Галкіпер Ганна Залётова, у яе на спіне нумар 91. Полевые гульцы: 4 Алина Чарлёнок, 7 Яна Артишевская, 8 Вольга Капыша, 13 Александра Тарадуда, 21 Зарына Капустина, номер 22 у капитана Ганны Пилипенки, 31 Вероника Калюта, 49 Алина Храшчак, 95 Дарья Горшкова и номер 99 Эмуэдж, можно просто Эми. Дазваляю сабе и так само, конечно, сябры, дазваляю вам так гэтую нігерыйскую нападаючую называць. Галоўны трэнер Юрый Малеев. Ну што ж, усе дзеючыя асобы прадстаўлены і ўсё у нас падрыхтавана для таго, каб гэты матч распачаць. Лідар чэмпіянату Макс Лайн жаночай лігі Динамо Бдувк. Першае месца ўсяго толькі у 2 матчах каманда згубіла ачкі. Ну і цікава, што у гэтых 2 выпадках вось гэтыя ачкі каманда страціла у супрацьстаянні з Магілёўскім Дніпром, які змагаецца за бронзавыя медалі сезона 2025. Уся барацьба яшчэ наперадзе у магілёўскіх футбалістак. Ім, канешне, гэтую барацьбу навязваюць віцебскія футбалісткі. Ну і, канешне, цікава будзе прасачыць за канцоўкай чэмпіянату, што ж ўсё ж такі мы будзем бачыць напрыканцы пасля заключнага туру, якія ж калектывы у нас размесцяцца ўсё ж такі на усіх прыступках п'едэсталу. Ну, мне падаецца, што наконт першага і другога месца ўсё ўжо у нас вырашана загадзя. Шмат футбольны клуб Мінск страціў балаў вось па хадзе чэмпіяната, таму ўжо за чэмпіёнскі тытул
калектыў Андрэя Пышніка не пазмагаецца. Ну а у Дняпра-Віцебска, паўтаруся, вся барацьба наперадзе. Першае парушэнне правіл зараз зафіксавала Валентина Сакаловіч, і штрафны удар у бок варот Паліны Айдучык прызначаны. Каля мяча Аліна Чарлёнак. Падачу яна робіць у штрафную пляцоўку, там мяча кранаецца галавой Валерыя Васілёк і будзе такім чынам вуглавы. Ось за першым стандартам у гульні адразу ж адбудзецца і другі. Ну і зноў да мяча падыдзе чацвёрты нумар бела-сініх ці бела-блакітных, як каму заўгодна. Зараз прасочым мы, якім чынам Аліна будзе распараджацца гэтым мячом, якую сітуацыю створыць. Можа быць і небяспечную. Падача ідзе, не выходзіць з варот Паліна Айдучык, ну і цяпер яна павінна абавязана згуляць, і мяч яна забірае у рукі. Арендаваная гэты галкіпер у футбольнага клуба Мінск, як і яшчэ адзін галкіпер Валерыя Вершпіцкая. Вось атрымліваюць гэтыя дзяўчыны гульнявую практыку ў камандзе, якая выступае ў Макслайн жаночай лізе пад шыльдай Беларускай федэрацыі футбола. Дарэчы, Макслайн генеральны партнёр жаночай лігі, і сябры ў нашага партнёра кампаніі Макслайн дзейнічае цікавая прапанова 22% на ўсе папаўненні. Вынесла мяч Айдучык як мага далей. І ўсё у нас прыйшло да таго, што аут на карысць намінальных госцей футбалістак Александра Чайкі. Варвара Галенка яго укідвае на Паліну Якіменко. Зноў Галенка. Ну і падачу робіць зараз капітан. Мусіла зрабіць і зрабіла б, калі б не ўмешалася саперніца. Такім чынам цяпер ужо будзе у нас вуглавы каля варот, якія абараняе Ганна Залётава. Сёння менавіта яе адправіў у гэтую бойку Юрый Малей. Усё ж такі сапернік не з кагорты фаварытаў лігі, так што трэба даваць гульнявую практыку другому нумару сваёй каманды. Менавіта так разлічыў Малею. Падача пайшла, ну і не вельмі удала, в прынцыпе, згуляла зараз Васілюк, а гэта ўжо непадрыхтаваны удар, які наносіць і Валіна Хафар, правы абаронца каманды АБФФ у 19. Я ўжо сказаў, што Дынамо Бдувк гэта лідар жаночай лігі, а каманда АБФФ у 19 на 8 пазіцыі размяшчаецца. У мінулым туры саступілі падначальны Александра Чайкі, срэбранаму прызёры апошніх сезонаў, Мінску з лікам 0-3, тая гульня на Дынамо Юні прайшла, і ўсе галы гледачы пабачылі яшчэ ў першай палове. В прынцыпе, Мінск усе свае задачы вырашыў за першыя 45 хвілін. Гэтая гульня таксама, канешне, калі б не выступленне, якое хутка надыдзе ў Кубку Еўропы, Дынамо Бдувка таксама б адбылося на стадыёне Дынамо Юні. Справа ў тым, што са славенскай мурай Дынамо Бдувка у другім адборачным раўндзе самага маладога жаночага Еўракубка будзе гуляць якраз-такі вось на натуральным газоне. І ў мінулым туры супраць Дняпра таксама чэмпіён Беларусі згуляў на натуральным газоне ў Магілёе на Тарпеда. Так што, канешне ж, перанос гэтай гульні вось сюды на КФБ АБФФ нікога не павінен здзіўляць. Трэба, каб футбалісткі, канешне ж, прызвычаіліся да ўмоў, якія ў іх будуць ось на міжнароднай арэне. На ўсялякі выпадак нагадаю, што Дынамо Бдувк распачынала ось гэтую сваю еўракубкую кампанію на правах чэмпіёна Беларусі у лізе чэмпіёна, аднак у другім адборачным раўндзе выступіла няўдала. Падача Піліпенкі ў штрафную, і тут галавой гуляе, праўда, ў цэнтр, і Валіна Хафар, і першая на падбор аказалася Чарлёнак. Чаму ж зараз Аліна не біла? Ну, можа быць, не вельмі было зручна і прабіць, і мяч апрацаваць. Ну, ось такім чынам згуляла. Зараз Аліна без удара па варотах абышлося зараз. Ну і Паліна Айдучык гуляе налева.
на Варвару Галенку. Тая вырушвае наперад праз сваю палову, ну і перадачу, в прынцыпе, неблагую робіць зараз на Любоў Карніенку, аднак з ёй да апошняга змагалася і вось у плячо вось такой барацьбе выйграла яе Дар'я Гаршкова. Ну, па фактуры, канешне, Дар'я больш так салідна, будзем так казаць, глядзіцца у параўнанні з больш маладой футбалісткай команды АБФФ У-19. Капустина на Харашчак, няблага, аднак малайчына Валерыя Васілюк. Ось не было ў яе асаблівых варыянтаў згуляць наперад, згуляць у развіццё атакі, таму ось вырашыла яна не рызыкаваць, адправіла мяч у аут. Будзе яго ўкідваць Зарына Капусціна. На Эмі, ось, а разгарнуцца яна можа і прабіць па варотах, што зараз Нігерыйка і робіць. Ну, ось, такой гульні, канешне ж, усе заўзятары Дынамо Абдувка ад гэтай шматвопытнай Нігерыйкі, якую у Расіі добра памятаюць па выступленнях за варонежскую энергію, канешне, павінна гуляць, і такой гульні ад яе заўсёды можна чакаць у любых фізічных кандыцыях, калі яна знаходзіцца. Можа быць, не ў самых высокіх, будзем так казаць. Зараз яна прабіла па варотах, ну ось у далёкі вугал не патрапіла. Ну што ж, зноў Дынамо Абдувка сваю атаку арганізуе правым флангам, перадача ідзе ад Харашчак і не трапляе па мячы Ганна Піліпенка. Ну, не трапіла яна не па прычыне фола, хаця побач з ёй знаходзілася якраз такі Валерыя Васілюк, Чарлёнак у штрафную пляцоўку. Ну і тут павінна айдучых згуляць сама ахвярна. Зараз дзейнічае першы нумар каманды АБФФ У-19. У нагах фактычна Аліны Харашчак яна мяч забірае ў рукі. Ну і не спяшаецца першы нумар. В прынцыпе, не варта гэтага рабіць. Ну вось толькі цяпер мяч выносіцца. Згуляла Артішэўская галавой. Харашчак на Піліпенку. Ну і самая вопытная футбалістка ў складзе абедзвюх каманд зараз мяч не згубіла, хаця на плячах у яе вісела Васіліса Адамовіч. Чарлёнак на Гаршкову. Ну, як звычайна дзейнічае ось Дынамо Абдувк у гульнях з камандамі, якія саступаюць у класе. Ось такі закід ад Чарлёнак вельмі мяккі, але была зараз перша на мячы, прачытала сітуацыю, не памылілася, самае галоўнае Вікторыя Жарко. Ну, ось калі ёсць зносіны ў мяне з Александром Чайкам, заўсёды ён кажа, што, канешне, трэба футбалісткам атрымліваць досвед. У гэтым сезоне, канешне, першая проба пера у гэтых вось футбалістак, у большасці з іх, у менавіта Макслайн жаночай лізе, пасля моладзевага першынства, канешне, цяжка ім вось на ўзроўні гэтым выступаць. Трэба проста час, каб ім выйсці на больш сур'ёзны ўзровень. Ну, не толькі час, хацелася б не дадаць, але, канешне, і трэба з імі праводзіць вельмі сур'ёзную працу. Тут, канешне, ўсё залежыць ад саміх футбалістак, ну і не толькі ад іх, а ад трэнераў і іх, в прынцыпе, імпэту таксама. З песні слоў не выкінеш. Ну, пакуль што ў гэтай гульні прайшло не так шмат часу, усяго толькі 10 з паловай хвілін, пакуль асаблівых памылак, ну, прынамсі, каля сваіх варот футбалісткі Александра Чайкі не зрабілі. Ось такі перавод сюды налева. Тут легканогая Вольга Капыша, праходзіць яна Адамовіч, перадачу на Эмі робіць у штрафную. І Яна Артішэўская робіць удар па варотах, блакуе яго Іваліна Хафар. Тарадуда. Першая на падборы, падзмагалася яна зараз з Лізаветай Марчук. Ну і у барацьбе, ну яна і павінна, канешне, быць больш
рэспектабельную ў гэтым плане, і гэтую барацьбу зараз Старадуда выйграла. Мяч, правда, адправіла за межы поля, і аут зараз будзем глядзець у выкананні Варвары Галенкі, капітана АБФФ У-19. Галавой гуляе Харашчак, Чарлёнак назад на Тарадуду. Ну і ўсё у нас зараз будзе распачынацца з Ганны Залётавай. Ну што, будзе яшчэ адзін стандарт. І да мяча падыдзе, як і ў папярэдніх падобных момантах, Аліна Чарлёнак. Ну, в прынцыпе, мы яе ведаем як штатнага выканальніка вось гэтых стандартаў. Ну, у камандзе Юры Малеева не толькі яна можа іх, канешне, выконваць. Падача пайшла, гуляе кулаком Паліна Айдучык. Ну і тут да мяча ўсё ж такі дабралася Жарко, праўда, яе як бы так адхінула, да, у барацьбе Ганна, гэта была Яна Артішэўская. Аліна Харашчак мяч уводзіць з аўта на Капусціну. Перавод у цэнтр, тут Гаршкова. Гаршкова на Чарлёнак налева. Засталася пасля вуглавога, вось тут злева. Аліна, перадача на Піліпенку, падача капітана, ну і галавой зараз гуляе Якіменка. Падбор ідзе за Капусцінай, Калюта. Калюта на Піліпенку і становішча па-за гульнёй. Можна, у прынцыпе, нават не завяршаць гэтую атаку. Ну, на ўсялякі выпадак завершылі яе ўсё ж такі Піліпенка і Эмі. Мяч у сетцы пабываў, у такіх выпадках кажуць, што ну, гэта добры знак. Хаця афсайд быў, канешне, відавочны. Айдучык. Нікуды галкіпер гасцей не спяшаецца. Ну, калі звярнуцца да гісторыі, да пройдзенага адрэзку чэмпіянату, зараз няўдала гуляе Эмі, і на гэта голасам рэагуе Юры Малеев. Дык вось, два матчы, як вы разумееце, у першым і другім колах правялі АБФФ У-19 і Дынамо Бдувк. 18 траўня з лікам 4-1 чэмпіён перамог, двойчы Піліпенка, Эмі і Вацура. У нас вызначыліся галамі, у камандзе АБФФ У-19 забіла Уляна Шкарадзёнак. 8-га удар па варотах, ну, ад Гаршковай метраў, напэўна, 35 тут да варот было, ну, показвае зараз 95-й нумар Дынамо Бдувка, цэнтральная абаронца, што з такой адлегласці яна можа прабіць. Зараз, праўда, у створ не трапіла. Дык вось, 8 жніўня каманды зноў сустрэліся, і тады перавага Дынамо Бдувка яшчэ больш сур'ёзная. Аказалася 6-0. Сіняўская, Эмі, Піліпенка, АКП Блесінг, Каліноўская і Калюта забівалі. Ну вось, падлічыць, і тут нехітрая матэматыка нам дае вынік 10-1 вось пасля дзвюх гульняў для чэмпіёна. Гэта, канешне, кагосьці можа ўражваць, аднак бывалі сезоны, вось пакуль існуе праект вельмі, дарэчы, карысны АБФФ У-19, калі вось нашмат больш галоў чэмпіён Беларусі забіваў гэтым пакуль што не вельмі дасведчаным і не спрактыкаваным дзяўчынам. Аднак заўсёды ужо пад канец сезону яны сур'ёзны вопыт набывалі, сур'ёзна рыхтаваліся і бралі ўсё, што даваў ім трэнерскі штаб на чале з Владзімірам Шынцікавым. Ну вось цяпер з гэтага сезона каманду АБФФ У-19 ачолівае ўжо Александр Чайка. Аут на карысць АБФФ. Гуляе галавой Аліна Чарлёнак. Капусціна моцна, ну,
не так ужо і моцна. Галоўнае, што дакладна на Ганну Піліпенку мяч удалося чэмпіёну Беларусі захаваць за сабой. І зноў Зірна Капусціна. Ось так паўз бакавую лінію. Эмі выйграе яна зараз пазіцыю і сустракае яе зараз, в прынцыпе, вельмі няблага. Дзейнічае Віялета Гузовская, калі я не памыліўся, яна зараз не дазволіла. Хаця, можа быць, і не яна. Ну, у любым выпадку, конечно, момант мог быць патэнцыйна вельмі небяспечны. Ну, напэўна, не ў сваіх лепшых кандыцыях Эмуэдж Акбевха знаходзіцца ось перад вельмі важнымі паядынкамі са славенскай Мурай. Ну, мы памятаем, што за гэтую каманду мужчынскую выступае гулец нацыянальнай зборнай Беларусі Роман Пасевіч. Можа быць, ён якраз такі і прыйдзе ось паназіраць за гэтай бойкай. Ну, цікава будзе, канешне, у яго потым спрасіць, запытаць, за каго ж ён заўзеўся ж такі, за свой сённяшні клуб ці за каманду са сваёй радзімай. Гаршкова сыходзіць ад Карніенкі і перадачу робіць на Арцішэўскую. Тая туды бліжэй да лініі штрафной пляцоўкі. Калюта першая назад на Капусціну, і тая мяч у штрафную адпраўляе. Ну да, тут крыху не паразумеліся будзем. Шчырымі Паліна Якіменка і Віялета Гузовская. Калі мяч запусціла ў штрафную Капусціна, удар па варотах, Айдучык спраўляецца, але мяч все ж таки залятае ў вароты. Ну, вельмі крыўдны гол. Тут сапраўды, трэба так сказаць, ўсё зрабіла, што ад яе залежала Паліна Айдучык. Вось пасля гэтага удару пад папярэчную выцягнула яна мяч у такім скачку коткі, да? Але ўсё ж таки дабіванне аказалася трапным, не дапамаглі галкіперу ў гэтым моманце. Ну і на 19-й хвіліне лік робіцца 1-0. Калі я не памыляюся, Ганна Піліпенка забіла. Ну, трэба паслухаць зараз. Так, ёсць капітан Дынамо Абдувка, адкрывае лік у гэтай сустрэчы. І для Ганны гэта 16-й гол у Макслайн жаночай лізе. Ну, неблагая выніковасць, у прынцыпе, для шматвопытнай футбалісткі. На чале гонкі бамбардзіраў лігі знаходзіцца футбалістка Мінска і нацыянальнай зборнай Беларусі Вікторыя Валюк. Калі хто, можа быць, не ведаў, яна ўжо 29 разоў забіла. Ага, без уліку ўчарашняга паядынку. Ось трэба паглядзець, ці забівала учора Валюк. 7-0 Мінск выйграў у стартавым матчы 28-го тура у Нафтана. Трэба спраўдзіць інфармацыю, ось, каб вас не ўводзіць у зман. Да, Валюк забіла 1 гол на 56-й хвіліне. Такім чынам у яе ўжо 30 галоў. І ідзе яна ось да свайго зорнага мяча. Паглядзім, ці удасца ў яе ось гэтую індывідуальную награду забраць ўжо па выніках сезона 2025. Ну што, я не думаю, што, канешне, у нас зменіцца карціна сур'ёзна ў гэтай гульні. З такім жа імпэтам будзе ісці наперад Дынамо Абдувка і імкнуцца забіваць усё болей і болей. Канешне, перад гульнямі з Мурай вельмі важна атрымаць упэўненасць. Ну і, адпаведна, перамагчы ось пасля нічыёй, якая была у матчы папярэдняга 27-го тура ў Магілёве на Торпеда. Ну, вось так, падначальныя Михаила Соболева здолелі ўсё ж такі гэтую нічыю для сябе здабыць зноў, як і ў першым коле чэмпіяната. Ось такая, ведаеце, пагроза для аўтарытэта Дынамо Абдувка.
гэта пра магілёўскі Днепр. Аліна Харашчак на правым фланзе не праходзіцца на Варвару Галенку, тая вельмі пісьменна паставіла корпус. Такая у нас дуэль блондзінак адбылася вось там на правым фланзе атакі Дынамо. 8 і 12 кастрычніка гульні на абдувка са славенкамі пройдуць. Яшчэ раз скажу, гэта другі раунд кваліфікацыі новага абсалютна турніра для жаночых клубных каманд Еўропы, які называецца Кубак Еўропы. Ну і Мінск таксама згуляе ў гэтым другім раундзе. Сапернік не з лёгкіх. Нідерландскі ПСВ Эйндховен. Ну, дарэчы, абодва матчы Дынамо правядзе на тэрыторыі Муры, і, адпаведна, Мінск таксама двойчы згуляе ў Эйндховене. Калі вось вам цікава, сябры, ну, гэтую інфармацыю я павінен быў ўсё ж такі давесці. Давайте зноў паглядзім за атакай, якая развіваецца ў Дынамо. Удар Капусціна, аднак няўдалы. Яна выконвае левай нагой. Ось 8-12 кастрычніка Дынамо Бдувк згуляе, ну, адпаведна, Мінск 8 і 15 кастрычніка. Ну і таксама шведскі Русінгорд, за які наша Анастасія Пабегайла гуляе, таксама паўдзельнічае ў Кубку Еўропы ў саперніцах шведак партугальскі Спортинг 7 і 15 кастрычніка. Гэтыя гульні пройдуць, так што, сябры, шукаем спасылкі, ну і заўзеем за нашых футбалістак. Вынесла мяч Айдучык, ён зноў вельмі хутка да дынамовак даходзіць. Ну, вось такая перадача Эмі. Можа быць, яна і паспяшалася, можа быць, няма асаблівага яшчэ ўзаемаразумення у некаторых момантах са сваімі партнёркамі. Ну, ось не так шмат гуляе Артішэўская, сёння яна дапамагае у атацы Эмі. Можа быць, вось ёй якраз такі ёсць пэўныя праблемы ва ўзаемаадносінах. Я маю на ўвазе толькі футбольны, канешне, чыннік. Ось так зараз сустрэла Васілюк Чарлёнак. Атака Дынамо працягваецца. Перадача ад Аліны Чарлёнак. І зноў ось выказвае незадавальненне дзеяннямі Аліны Харашчак і Аугбеакбевха. Ось не толькі я так зразумеў, ёсць непаразуменне з Артішэўскай, а і з іншымі партнёркамі па камандзе. Карніенка няблага на Васілісу Адамовіч, аднак і хуткасці тут, канешне, не хапае, і яе апярэджвае Дар'я Гаршкова. Гуляе яна назад на Залётаву, ўсё спакойна. Ну, дарэчы, вось калі вяртацца да выніку гульні Дынамо у Магілёве у мінулым 27-м туры, хочацца сказаць, што, ў прынцыпе, пасля вяртання з Албаніі, дзе у лізе чэмпіёнаў каманда Маляева няўдала выступіла, выйграла у Власні з Албаніі, прайграла венгерскаму Ференцварошу. Ось гульні з тымі камандамі, якія наверсе ідуць, ось якія змагаюцца якраз такі за бронзу з Дняпром і раней з Віцебскам. Удар па воротах наносіць зараз Зарына Капусціна. Не будзе вуглавога, халя выпрошвалі футбалісткі Дынамо яго ў Валентина Сакаловіч. Дык вось, ну, складаныя матчы. 2-1 у Віцебскую Дынамо перамагло, ну і вось не здолела забраць свае 3 балы у Магілёве. У сённяшнім матчы 1-0. Ужо, ну і думаецца, што не павінна асаблівых праблем узнікнуць, ось, каб давесці гэтую сустрэчу да, ну, толькі адзінага выніка, на які закладаецца каманда Юрыя Малеева. Па-іншаму, напэўна, і быць не магло. Нагадваю, што Ганна Піліпенка забіла на 18-й хвіліне. Пакуль што 1 гол. Галенка са штрафнога, ну, проста туды мяч надправіла ў нікуды. Там была толькі адна Гаршкова.
Ну і не атрымліваецца цяпер ужо у Дынама. Нічога у контратацы. Віялета Гузоўская проста наперад, ну і зноў безадрасна. Тарадуда назад згуляла на Залётаву. Якименко, Корнієнка, ну і Чарлёнак назад зноў на свайго галкіпера. Чарлёнак. Ну, прапановвае на сябе зараз. Тарадуда гуляе пісьменна. Пераводзіць на мяч туды, дзе не так шмат саперніц на Гаршкову. І Гаршкова прыйшла да цэнтра, зрабіла перадачу на Капышу. Эмі, супраць яе адразу некалькі футбалістак. Эмі б'е па варотах і Паліна Айдучык сейф робіць, выратоўвае сваю каманду ад проста, ну, немінуючага гола. Класна выцягнулася яна ў струнку і з ніжняга вугла мяч дастала, перавяла яго на вуглавы. Класны сейф Паліна Айдучык. Ну, вось для гэтага, у прынцыпе, і былі прыдуманыя арэнды, да? Каб вось калі гуляюць Міклашевіч, калі гуляюць іншыя галкіперы, там Алёшына, Габкіна, на якіх разлічваў Андрэй Пышнік, ну вось больш маладыя беларускія, калі яны не патрэбныя ў Мінску, яны могуць атрымліваць гэтую вельмі патрэбную ім важную практыку. Ну і Айдучык, в прынцыпе, няблага гуляе, і ў моманце з голамі яна таксама да апошняга змагалася. Канешне, давер галкіперам гэта вельмі важна. Ну і ў матчы, пра які я ўжо згадваў, якраз такі з Мінскам згулялі Кацярына Крупнік у першым тайме і Валерыя Вершбіцкая ў другім. Ну, магчыма, якраз такі матывацыя ў Леры была, ну, проста зашкальваючай, таму яна вось і не прапусціла за той час, які гуляла супраць сваёй каманды, якой яна, в прынцыпе, і належыць. Залётава, яшчэ адзін галкіпер. Ну, гэта ўжо, калі казаць пра Дынама. На Гаршкову яна згуляла, Гаршкова на Піліпенку, і Піліпенка вось такую дыяганаль направа робіць, павінна да мяча гэтага паспець. Галенка, да, і паспявае. Зноў-такі не рызыкуе яна, аут зараз для Дынама і з мячом у руках Зарына Капусціна. Прапановвае сябе Харашак, Капусціна на Эмі. Укідвае Чарлёнак Эмі, і вось не атрымліваецца яе такі вось шчыльны удар, моцны нанесці. Лёгкая здабыча для Айдучык, тая гуляе на Гузоўскую. Ну вось сёння адна толькі з сясцёр на футбольным полі. На вялікі жаль, Караліна Гузоўская траўмаваная, як і Вікторыя Кіселевіч. Дзяўчынам ад сябе асабіста жадаю хутчэй аднавіцца. Так што вось, калі я кажу Гузоўская, то вы, сябры, павінны памятаць, што маецца на ўвазе Віялета, цэнтральная абаронца. Яна гуляе пад 15-м нумарам. Тарадуда. Гаршкова і на Вольгу Капышу. Капыша праз паўзу, але згуляла як трэба на Арцішэўскую, і Арцішэўская зноў назад на Гаршкову. Тарадуда. Дыяганаль. На Гаршкову не праходзіць. Варвара Галенка моцна імкнецца мяч укінуць на Корнієнку. Атрымалася на Чарлёнак. Чарлёнак назад. І зноў будзе распачынаць усё тое, чым займаецца ўжо 5 сезонаў запар Дынама. Вось гэтыя атакі са зменам вектара напрамку. Ну і завяршэннем атак, канешне ж. Вось Капыша праходзіць адну, другую, трэцюю. Што Вольга прыдумае? На Калюту гуляе, тая з мячом сустракаецца ў штрафной пляцоўцы. Зноў на Капышу. Ну, ўжо было позна. Сустрэла Капышу і Валіна Хафар. І зноў трэба ўсё дынамаўкам распачынаць. Вось тут з цэнтра, атрымліваецца, ад печкі, ад цэнтральных абаронцаў.
Капусціна на Піліпенку, супраць яе Васілюк. Ось дзве футбалісткі з Брэста зараз сышліся. Удар па варотах Капыша наносіць, аднак мяч ляціць у баку ад створа. Ну і не варта, канешне, зараз па лініі ідучых спяшацца. Асабліва 32-га хвіліна у нас з вамі ідзе. Калюта не праходзіць гэты пас, на вялікі жаль для ўсіх заўзятараў Дынама. Паліна Якіменка гуляе класна, зноў мяч у Якіменкі, тая налева. Міхеенка, ну і на Галенку, канешне, гэты пас быў накіраваны. Капусціна была вельмі уважлівай. Ну, в прынцыпе, там не асабліва і было складана. Капусціна мяч увяла на Харашчак. Гаршкова. Капыша. Шырэй патрабуе Юры Малеў. Можа быць, сябры, вы таксама чуеце яго голас. Чарлёнак. І праходзіць гэты пас. Класна гуляе Васіліса Адановіч. Ну і, в прынцыпе, гэта патэнцыйна можа быць контрвыпад. Вельмі неблагі. І перадача пайшла на любую Карнеенку. Не прайшоў гэты пас. На вялікі жаль. Ну, в прынцыпе, і бяжыць. Мы ведаем, неблагая хуткасць ёсць у любові. Аднак, канешне, вось гэтых вопытных і дасведчаных абаронцаў паспрабуй прайдзі, нават калі у цябе ёсць ну, ось, пэўны час і перавага, да? Калі ось гэтая сустрэчная атака выпадае яе правесці. Капусціна гуляе на Гаршкову. Чарлёнак на Эмі. Ну і Калюта можа прабіць удар па варотах міма. Яшчэ адзін удар, які пойдзе ў статыстыку. Ну вось так было згуляна. Чарлёнак скід на Эмі. Ну і тая ўжо бачыць, што ёсць перад ёй вельмі маладая Калюта. Мяч ёй аддае, тая адзін дотык прабівае. Ну, крыху проста не хапіла 31-му нумару Дынама Бдувка зараз дакладнасці ось гэтаму удару. Ну што ж, 34 хвіліны у нас згуляна ў сустрэчы. Давайце я пра запасных футбалістак распавяду крыху. Кацярына Крупнік і Валерыя Вершбіцкая. Гэта галкіперы АБФФ У-19. Карына Таранова, Вікторыя Вітман, Марыя Касіненка, Уляна Шкарадзёнак. Ось тая футбалістка адзіная, якая ў гэтым сезоне забівала Дынама. Ну і Дар'я Леанард таксама ёсць у рэзерве. Што датычыцца чэмпіёна Беларусі, Кацярына Кавальчук галкіпер, Ангеліна Вашчук, Рэната Каліноўская, Ганна Сіняўская, Блэсінг Окпе, Дар'я Манюкова, Лія Ціхамірова і Эмма Ньёле. Ну вось няма сёння Віялеты Вацуры у складзе нават рэзервовым. Не ведаю, па якой прычыне. Ну і Тацяны Петрусевіч. Таксама гэта маладая мама ў складзе Дынама. Можа быць, вось менавіта з-за гэтай прычыны яна сёння па-за гульнёй. Ну, у кубкавым фінале ў Барановічах у жніўні яна згуляла, дарэчы. Капусціна нізам на Эмі, вельмі файная перадача. Калюта, Піліпенка. Ну і што, зараз прыдумае капітан на Капышу. Супраць Капышы Васіліса Адамовіч. Ну, сёння Васіліса малайчына ў адборы кідаецца проста у вочы тое, як яна адпрацоўвае менавіта ось у адборы мяча. Ну, хочацца, канешне, каб яна так і працягвала. Зноў Тарадута. І зноў направа, там Капусціна, адзін дотык, Галенка перарывае гэтую перадачу. Варвара, ну і нясецца наперад
Ну, пас не праходзіць тут на Антаніну Міхенку, якая побач паралельным курсам, як кажуць, у такіх момантах ось бегла разам з Варварай. Мяч укидывается на Міхенку, яна за яго не чапляецца, ну і зноў все тут да Ганны Залётавай даходзіць. Гаршкова на Капышу. Арцішеўская. Праходзіце на Іваліну Хафар, ну і войдзе у штрафную пляцоўку, гэта робіць прастрэл. Хто будзе на падборы першай? Міхенка! Міхенка. Ось так па фланзе, там Марчук. Марчук ці сыдзе яна ад Тарадуды. Ну, пакуль што з мячом 14 нумар госцей. Ужо тут падключаецца да барацьбы за гэты мяч і Ганна Піліпенка. Ну і вось так удвох з Тарадудай ім удалося без мяча пакінуць Лізавету Марчук. Ну, яна самая выніковая футболістка ў складзе АБФФ у 19 у гэтым сезоне. 7 дакладных удараў у Лізаветы. І паспявае Ганна Піліпенка, да? Калі яна адчувае, што трэба дапамога абаронцам, тут жа ідзе. Ну, мы пра яе здольнасці добра ведаем ужо на працягу не аднаго сезона. Яшчэ раз скажу, футболістка вельмі дасведчаная, з легіянерскім вопытам, і, канешне, ну, тут яе лідарскія якасці вось калектыву Дынама, які з кожным сезонам сур'ёзна абнаўляецца, вельмі дарэчы. Капусціна змагаецца за мяч з Галенкай. Ну, а цяпер барацьбу Міхенкі і Харашак мы з вами назіраем. Мяч у Аліны. Ну і паглядзіце, з такой пазіцыі яна нават дакладную перадачу зрабіла. Эмі на Піліпенку. Арцішеўская трэба забіваць. І мяч у сетцы. 39-я хвіліна, 2-0. Яна Арцішеўская. Робіць лік менавіта такім. Яшчэ раз скажу, што Арцішеўская не так шмат гуляе ў гэтым сезоне. Ну і, адпаведна, яна не так шмат і забівае. Па шчырасці, вось зараз у сваіх запісах у мяне няма колькі галоў у Яны Арцішеўскай. На 39-й минуте гол вороты команды АБФФ ТУ-19 забила номер 7 Яна Арцішеўская. Ну, вось спыніўся я на Петрусевічы, на Капышы. У іх абедзвюх па 9 голоў. Ну і Арцішеўскай, ну, прыкладна, можа быць, цяпер ужо 7 ці 8. Ось, можа быць, і варта спраўдзіць мне ў перапынку. Ну, класная атака у любым выпадку. Вывели Яну сам-насам з айдучак, і яна яе перагуляла. Варвара Галенка ідзе наперад. Не было тут фолу. Харашчак. Ну і, в прынцыпе, першы тайм чымсьці падобны на той, які правяла каманда Чайкі у мінулым туры. Толькі тады тройчы яна прапусціла. Ну і калі скончваць гэтае параўнанне, цікава, да? Будзе паназіраць за таймам нумар 2. Схадзіла за мячом Паліна Айдучык. І зараз усталю яго тут на мяжы плошчы ворот. Сябе прапанавала Васілюк. Ну, гэта было вельмі рызыкоўна, трэба сказаць. І Арцішеўская зараз вось, ну, фол робіць на
паліне якіменцы, і гэта в прынцыпе у нейкай ступені выратоўвае, конечно, госці. Вось так паліне не трэба гуляць, не была гатовая да такой перадачы зараз Валерыя Васілюк. Ну гэта ўсё, конечно, мы спісваем, ну я спісваю на маладосць. Не трэба так рызыкаваць. Зараз пашанцавала. Будзем шчырымі. Пад начальным Александра Чайкі яны амаль што мячом не валодаюць. Ну вось толькі гэтыя спробы пры страце мяча дынамаўкамі правесці атакі. Ну зноў мы в прынцыпе і не памятаем, каб у гульню Ганна Залётова уступала. Гэта азначае, што гэтыя атакі даводзіць да лагічнага завяршэння, да удара па варотах не ўдаецца ніяк. Вольга Капша, мяч у яе руках. Перарывае гэты пас рукамі ад Вольгі Іваліна Хафар. Чарлёнак, Піліпенка. І пас у напрамку да Аліны Харашак, а удара іншая Аліна ўсё ж такі нанесла пасля адскоку Чарлёнак у рукі Айдучык. Зноў да мяча не дабіраецца і ні Елізавета Марчук, ні Любоў Карніенка. Ну просто туды яго шпурлянула са сваёй паловы Віялета Гузоўская. Ну па-іншаму пакуль не атрымліваецца. Можа дзесьці нізам мяч удаецца працягнуць. Мы бачылі там з левага флангу, і Галенка імкнулася гэта рабіць. Удар па варотах наносіць з развароту. Эмі зараз, ну, зноў-такі не трапляе ў створ варот. Там нейкія ёсць праблемы з самаадчуваннем, я так разумею, у Віялеты Гузоўскай. Можа быць, ну, добра, што крыві няма, так бы давялося ёй пакінуць межы поля. Ну, можа быць, у барацьбе з Эмі зараз крыху так па носе атрымала цэнтральная абаронца. Бывае ўсяляка. Айдучык, ну цяпер яна ўжо не рызыкуе. Гуляе галавой Васілюк, згуляла галавой Гаршкова. Ну і цяпер спакойна павінна згуляць Капусціна. Што яна і робіць. Фактычна у нас завяршаецца асноўны час першай паловы. Лік 2-0, Піліпенка 18, Арцішэўская 39. Вось гэтыя футбалісткі сталі аўтаркамі галоў чэмпіёна Беларусі. Ну а тут офсайд зафіксаваны. Ну і ўсё добра з Варварай Галенкай. Яна узнімаецца на ногі, і Ганна Залётова свабодны удар зараз выканае. Так, ну што, там все ж таки трэба сысці за межы поля Віялеце Гузоўскай. Ёсць все ж таки кроў, да, і арбітр павінна была на гэта звярнуць увагу. Так што зараз пакуль у 10 пагуляюць футбалісткі ў белай форме. Галавой мяч змахвае туды далей да чужых варот Капусціна. Ёй вяртае мяч Эмі. Піліпенка на Гаршкову. Ну і прапаноўвае сябе якраз такі там і Харашак, і Капусціна. Но гэтая дыяганаль не атрымалася у ударі Гаршковай. Што ж, на гэтым скончаная першая палова. Не дадала ніводнай хвіліны Валентина Сакаловіч. 2-0 наперадзе Дынамо Бдувк. І мы разам з камандамі адпачываем.
Сябры, мы вяртаемся на комплекс футбольных палёў АБФФ. Другі тайм матча 28-го тура Макслайн жаночай лігі паміж Дынама Бдувкам і АБФФ У-19 зараз стартуе, і 3 замены праводзіць у перапынку Юрый Малеев. Рэната Каліновская, Дар'я Манюкова і Ганна Сіняўская на футбольным полі. З'яўляюцца, ну, вось дакладна Дар'і Гаршковай, на ім ужо няма замена цэнтральных абаронцаў, ну, Манюкова замест Гаршковай выходзіць. Ну і цяпер разбіраемся далей. Каліновская замест Аліны Чарлёнак, замена ў цэнтры поля, і Сіняўская выйшла замест Эмі. Ну, цяпер мы ўжо зусім разабраліся з гэтымі самымі заменамі. Можна асвяжыць у памяці склады каманды АБФФ У-19. Паліна Айдучык, нумар 1 галкіпер, Варвара Галенка 3, Валіна Хафар 6, Любоў Карніенка 7, Паліна Якіменка 8, Васіліса Адамович 9, Елизавета Марчук 14, Віолетта Кузовская 15, Валерія Васілюк 16, Вікторія Жарко 19, Антоніна Міхенка нумар 21. Галоўны трэнер Александр Чайка. Склад Дынама: Ганна Залётова галкіпер сённяшні, 91 нумар, Яна Артішэўская, Ольга Капыша, Александра Тарадуда, Зарына Капустина, Ганна Піліпенка, Вероніка Калюта, Аліна Харашак. Ну і вось гулялі ў першым тайме Гаршкова, Эмі і Чарлёнак. Ну і адпаведна замест іх у другім тайме мы будзем ужо ацэньваць Сіняўскую, Каліноўскую і Манюкову. Ну, зразумела, што гэтыя замены планавыя. Все ж таки гэта гульцы асноўнага складу. Маю я на ўвазе Манюкову у першую чаргу і Сіняўскую. Ну, конечно, да таких не прылічыш Каліновскую, але ты мне удар па воротах у далёкі вугал. І гэты удар наносіць хто? Ольга Капыша. Сёння яна у стартавым складзе, но пробіла міма далёкага вугла. Лік 2-0 на 18-й хвіліне. Ганна Піліпенка значылася першым голам матчы. Ну і падвоіла перавагу Дынама Бдувка Яна Артішэўская на 39-й. Рыхтуецца Паліна Айдучык, мяч у гульню ўвесці. Ну, в прынцыпе, няблага яна правяла першы тайм. Дакладна атрымалася ёй зрабіць пас на Варвару Галенку. Ну і тут, конечно, Тарадуда апярэджвае Елизавету Марчук. Аўта для госцей. Хаця, напэўна, госці тут якраз такі каманда Юрыя Малеева, тому што тут на КФП АБФФ, якраз такі каманда АБФФ У-19, што вельмі лёгка зразумець, трэніруецца пастаянна. Ну вось, калі ўсё ж такі сыходзіць з фармальнасці, то сёння Дынама якраз такі прымае свайго саперніка тут вось на яго фактычна тэрыторыі. Манюкова на Ольгу Капшу, тая працягвае па флангу, робіць пас на Харашак, на ёй ужо правілы аказаліся парушанымі. Манюкова, перавод. Перавод атрымалася зрабіць не на Капусціну, а на Артішэўскую. Ну, зноў адборы няблага гуляе Варвара Галенка. У першым тайме, я памятаеце, сябры, адзначаў гульню без мяча Васіліса Адамович. Цяпер яна ўжо на процілеглым фланзе, а бліжэй да нас Галенка. Перадача на Сіняўскую, яна свежая. Сіняўская на Піліпенку, Піліпенка на Капусціну. І Зарына туды ў фланг. З ёй там змагаецца Валерія, не з ёй, а з Калютай. Валерія Васілюк пазмагалася, і што? Урэшце рэшт удар ад варот зараз будзе. А ўжо кастрычнік, ужо прахладна, не так і цёпла. Ну а я нагадваю, што генеральны партнёр жаночай лігі кампанія Макслайн, і у нашага партнёра кампаніі Макслайн дзейнічае цікавая прапанова 22 соткі на ўсе папаўненні. Па фланзе
Зараз мяч адпраўляе зноў-такі спадзяючыся на Елізавету Марчук Варвара Галенка, але Марчук тут апярэдзіла Тарадуду. В прынцыпе, якраз такі Александра тая футболістка, якая не заўсёды атрымлівае гульнявую практыку, з'яўляючыся на полі ў стартавым складзе. Часцей яна ўсё ж такі распачынае гульню на лаве запасных. Сёння да яе гульні няма асаблівых прэтэнзій. Ну, зараз памылілася ў простай сітуацыі Вольга Капыша, укідваючы мяч з аўта. Цяпер гэта будзе рабіць Іваліна Хафар. Прапановвае сябе Карніенка, Хафар ўсё ж такі па фланзе мяч імкнецца ўкінуць у напрамку да Якіменкі. Зноў страта. Каліноўская на Тарадуду. В глыбокай пазіцыі знаходзіцца Капусціна ў фланзе, пас ідзе на Арцішэўскую, ну і зноў туды на Калюту. А можа быць, у фланг трэба было. З фланга тут прыбегла бліжэй да цэнтра. Зараз Зарына і мяч атабрала у Галенкі. Ну і зараз вось пра тое самае кажуць і трэнеры, што можна было падключыць да атакі Капусціну, но ось вырашылі больш звузіць свой фронт дынамаўкі зараз. Ну а цяпер што? Цяпер Капыша робіць падачу, з варот выходзіць Паліна Айдучык, мяч з рук выпускае. Ну чаму ж? Здавалася б, лёгкая сітуацыя. Працягнулася атака Дынама, прастрэл рабіла Ганна Піліпенка. Ну вось... Ну што, атрымліваецца, літасцівымі ў гэтай сітуацыі аказаліся дынамаўкі. Трэба было, канечне, тут забіваць. Трэба было караць за такую вось памылку галкіпера. Ну, простая сітуацыя, падача і мяч. Трэба было забіраць у рукі Айдучык. І вось цяпер зноў яе апярэдзілі. Гэта зрабіла Ганна Сіняўская. Яна магла зараз лік ужо і 3-0 зрабіць, в прынцыпе. Ну, ось Айдучык першы тайм вельмі няблага правяла, а зараз пэўныя нервы ад яе. Нервуецца Паліна. Трэба, канешне, супакоіцца. Ну вось зараз Ігор Харлан, трэнер галкіпераў, звяртаецца да Паліны. Я вось тут на стадыёне знаходжуся і вельмі добра чую. Ён там размінае рэзервовых галкіпераў. Ну і, канешне ж, павінен сачыць за тым, як сябе паводзіць на полі Айдучык. Гуляе галавой зараз Галенка. Тарадуда. Пас на Піліпенку. Манюкова. Манюкова перавод робіць на сваю зямлячку Зарыну Капусціну. Зноў Манюкова. Тарадуда роўна па пазіцыі Антаніны Міхеенкі. Галенка. Да. Не трымаецца мяч у нагах намінальных госцей. Манюкова на Тарадуду. Ну і зноў не трапная перадача, недакладная ад Тарадуды на Капусціну. Ну, занадта моцна мяч Александра адправіла туды ў фланг. Міхеенка. Залётова. На Дар'ю Манюкову гуляе. Капусціна. Ось так апрацоўвае мяч у цэнтр і зноў на Манюкову. Капыша. І Капусціна закід. Трэба забіваць. Удар па варотах. Не, пакуль што не атрымліваецца. Іваліна Хафар галавой у цэнтр. Ну вось, тут ужо правілы парушыла, праўда, Вераніка Калюта. Аднак зноў такі, ну, рызыкоўна так вось гуляць, як зараз гэта Іваліна зрабіла. Гэта ўсё, канечне, маладосць. Уже не ўпершыню у гэтай гульні я пра гэта
распавядаю і звяртаю на гэтую увагу. Харашак. Недокладный пас ад Аліны. І это зноў Васіліса Адамович. Ну, як на мой густ, лепшы гулец у складзе АБФФ у 19 у гэтай гульні. Менавіта 9-й нумар Васіліса Адамович. І зноў Тарадуда гуляе недакладна. Ну, другі раз запар. Ну, нервуецца не толькі Айдучык у другім тайме, але і цэнтральны абаронца Дынама. Міхеенка зноў з мячом у руках. Антаніна зноў мяч укідвае на Якіменку. Мяч сыходзіць за межы поля якраз такі ад Паліны. Тарадуда на Манюкову. Так, ну што, будзе яшчэ адна замена ў складзе чэмпіёна Беларусі. Пакуль што я не бачу, хто на футбольнае поле выйдзе. Ну, хутка гэта ўжо у нас адбудзецца. 10 хвілін каманды правялі пасля аднаўлення гульні. 2-0 па-ранейшаму. І па-ранейшаму Дынама вядзе рэй. Дынама прапаноўвае сваю класічную гульню саперніку. Артішэўская на калюту, з ёй тут змагалася Васілюк. Таксама сёння Валерыя дзейнічае упэўнена. Перадача, удар па варотах. Піліпенка робіць лік 3-0 на 57-й хвіліне. Зноў там парвалася ў цэнтры абароны АБФФ у 19. Ну і нават заўзятары тут ёсць. Тыя, хто падтрымлівае жаночую каманду актыўна, то есть тут на трыбунцы. Ну, гэтым хлопцам, канешне, гонар, малайцы. Ледзь Хамірова зараз выйдзе на футбольнае поле, у яе на спіне 25 нумар, і замяняе яна якраз такі Ганну Піліпенку, якая толькі забіла. Ну, вось так, Маур зрабіў сваю справу, Маур можа сыходзіць, і капітанская павязка ідзе на плячо, на перадплечча, напэўна, так, Аліны Харашак. Да, галевы дубль Ганны Піліпенкі, адпаведна, яна сёння забіла 16 і 17 галы ў Макслайн жаночай лізе сезона 2025. І вітаем мы, канешне, на футбольным поле Лею Ціхаміру. Яна ураджэнка горада Светлагорска. У усялякі выпадак, вось тыя, хто сочыць з гэтага горада, за Леяй, вось ім прывітанне. У цэнтры поля займае пазіцыю 25-й нумар. Васілюк на Галенку. Ну, цяпер ужо ось дакладна сітуацыя не паўторыцца, якая была ў 27-м туры. Трэці гол Дынама забіла ўжо ў другім тайме. Мінск усімі сваімі трыма адзначыўся ў першай палове. Перавод Манюковай налева, там заўсёды ёсць Капыша. Капыша зараз за мяч быццам бы зачапілася, аднак ненадоўга. Каліноўская на Харашак. Капыша. Назад, там Манюкова. Зноў Манюкова, зноў шукае яна там выйсце, якраз такі праз Яну Артішэўскую. Зараз аддзячыла вялікім пальцам угару Яна сваю партнёрку па камандзе вось за гэты пас. Першы на мяче аказалася Айдучык. І першую замену рыхтуе трэнерскі штаб Александра Чайкі. Выйдзе на футбольнае поле Уляна Шкарадзёнак. Я зноў засяроджую сябры вашу увагу, што менавіта яна ў матчы першага кола забіла Дынама Абдувку. Вось гэты адзіны гол, 1-4 тады АБФФ у 19 саступіла. Можа быць, і ў гэтым матчы Уляна таксама адзначыцца трапным ударам, чаму бы не. Паглядзім, каго яна заменіць, ну а пакуль сочым за тым, як футбалісткі Юрыя Малеева мячом валодаюць, зноў і зноў яны шукаюць шлях мячу ў вароты Паліны Айдучык. Ну, у другім тайме ўжо аднойчы яго знайшлі. Артішэўская тут змагаецца з Міхеенкай.
на правым фланзе. Яна расхістаць зараз імкнецца серыяй фінтоў і робіць гэта, і перавод мяча ў штрафную. Правда, недакладна мяч прыйшоў дакладна ў ногі Васілісы Адамовіч. Барацьба там на далёкім фланзе. Ну і мяч каму дастаецца? Дастаецца ўсё ж такі Дынамо Абдувку, і мяч будзе заўтра ўводзіць Ольга Капша, аднак адразу замена. Выходзіць Уляна Шкарадзёнак пад 18 нумарам замест якраз такі Васілісы Адамовіч. Ну яна добры, канешне, пласт працы сёння правяла. Як па мне, яна была адной з лепшых на футбольным полі. Ну і Шкарадзёнак уступае ў гульню, яе мы на полі вітаем. Ну што ж, аут для Дынама. На Храшчак Капша ўвяла. Зноў мяч да Вольгі даходзіць і перарывае гэты пас Віялета Гузоўская. Хафар. Каліновска галавой гуляе. Мяч ідзе да Калюты. Пас назад Капыша. Глядзіць наперад Вольга, робіць пас недакладны. Галенка тут ось перарвала. Калі б мяч яшчэ за сабой захавала, было б класна. Так ён зноў хуценька вяртаецца да бела-сініх, Капусціна ў штрафную. Гэта што, удар быў? Ну, в прынцыпе, так, з разварота было, канешне, нязручна прабіваць. Аднак гэты удар ўсё ж такі ўдалося нанесці некаму іншаму, як Ганне Сіняўскай. Ну, ось, акцэнтавана прабіць не ўдалося. Ідзе ў нас ужо 62-я хвіліна, 3-0. Ага, 3-0, а чамусьці ў нас на табло 2-0. Незразумела. На табло маю на ўвазе не нашай трансляцыі, сябры. У нас павінна быць все нормально, 3-0, а тут вось на стадыёне чамусьці 2-0. Ну, ось так уводзіць узман заўзятараў, якія прыйшлі сёння. Іх не так шмат тут на трыбунах, аднак яны ёсць. Ну, яны сочаць, я спадзяюся, уважліва і ведаюць, што трэці гол забіла на 57-й хвіліне, якраз такі перад сваёй заменай Ганна Піліпенка. Арцішэўская на Капусціну, адзін дотык. Так, не Арцішэўская, а Тарадуда, канешне, гуляла, а ўжо Капусціна на Арцішэўскую. Ну, мяч застаецца за футбалісткамі Дынама. Тарадуда. Перавод на Манюкоў. Сінявская. Удар па варотах наносіць. Ну, гэта такая размінка, толькі для Паліны Айдучык. Спакойна на мяч у рукі забірае і не спяшаецца яго адпраўляць у поле. Дае магчымасць сваім гульцам расставіцца па пазіцыях, крыху выдохнуць. Ну, Айдучык ось так з зямлі мяч уводзіць у гульню і дакладна атрымалася на Марчук. Ну, што гэта за апрацоўка мяча? Незразумела. Манюкова. Глядзіць наперад, і зноў ось так з-за спіны. На Сіняўскую, у якой шмат сіл, яна толькі з другога тайма ў справе. Аут для Дынама. Капыша. Перавод на Каліновскую. Ну што Рэната зараз будзе рабіць? Яна прымае рашэнне згуляць сюды. Бліжэй направа на Капусціну, а это Арцішэўская робіць удар па варотах. Ну, на выкананне так імкнулася Яна згуляць левай ногой у далёкі вугал, туды мяч адправіць. Ну, не атрымалася гэтым разам. Но іншы, можа, і атрымаецца. Паліна Айдучык дакладна згуляла зараз на Галенку, тая на Марчук. Марчук зноў не чапляецца. Арцішэўская, Манюкова. Наперад. Ну вось, яна бачыць, што адкрываецца Зарына Капусціна, аднак мячык след падняць не здолела Дар'я Манюкова. Ну што, яшчэ раз? Не, на гэтым
скончыла яна гэтыя спробы, згуляла прасцей. Вось туды налева на Капышу, зноў Манюкова, зноў. Ну вось цяпер ужо на Ціхамірову, цяпер спакойна футбалісткі Дынамо мяч разыгрываюцца на чужой палове. Харашчак, ну і тут што? Капыша павінна яна прастрэльваць, яна гэтае робіць, трапляе у каго? У Шкарадзёнак, тую самую, якая нядаўна з'явілася на полі, будзе вуглавы. Падача. Ну ідзе там мяч, выносіцца ён літаральна з-за лініі варот, і што будзе яшчэ адзін вуглавы. Зноў Сіняўская падыдзе. Слушная заўвага, дарэчы, ад Александра Чайкі. Сапраўды мяч там прайшоў на бліжняй стойцы у плошчу варота. А чаму? Незразумела. А ідучы кулаком гуляе Хафар за межы футбольнага поля. Ну, зараз не рызыкавала Іваліна і правільна рабіла. Зноў мы назіраем той жа змест, тую ж карціну. Футбалісткі Дынама ідуць наперад. Тут амаль што пастаянна толькі застаецца на сваёй палове Ганна Залётова. У яе сёння курортны рэжым. Капусціна трапляе мячом у Міхеенку. Ён прыходзіць у ногі Арцішэўскай. Пакуль што без удара Манюкова. Да, нарэшце у нас на табло ўсё ж такі лік 3-0. Тут на арэне цяпер правільны. Зарыентаваліся тыя, хто за гэта адказвае. Малайцы. Капыша. Тарадуда. Капусціна. Ну што, сыдзе яна ад Галенкі. Ну, тая да канца змагалася. І хуткасць не згубіла. Аут. Можна назад увесці на Харашчак. Замест гэтага мяч укідвае на Арцішэўскую. Капусціна. Ну і правільна робіць. Арцішэўская калюта. Удар па варотах Арцішэўская нанесла здалёк недакладна. Ну і Шкарадзёнак. Тут мяч, конечно, не павінна падаць свайму галкіперу. Яшчэ шмат часу. Хаця ўжо, в прынцыпе, вынік гэтай гульні, я думаю, што на адсоткаў 85-90 зразумелы, да? Дынама сваю чарговую перамогу атрымае. Вось пасля нічыёй у Магілёве. Капусціна. І зноў Варвара Галенка у адборы. Няблага дзейнічала. Міхеенка. Мяч у яе ў руках. Ну, каму кінуць? Нема варыянтаў асаблівых. На Марчук. Марчук мяч апрацавала. Гэтым разам удалося. У Лізы яна развярнулася нават. Побач з ёй адразу 4 саперніцы. Правіла парушыла калюта. Да, балюча зараз Марчук, і трэба медперсаналу з'явіцца на полі. Ну так, штурханула няблага. Калюта, дзяўчына не асабліва фактурная. Ну і зараз карэнастую Марчук здолела збіць з ног і так, як след шпурлянуць аб газон. Ну тут і замарозка пайшла ў ход. Уздымаецца Ліза.
Гульню яна працягне. Галоўнае, каб, канешне, дзяўчыны без пашкоджанняў абыходзіліся. Мы вельмі на гэта разлічваем. Ангеліна Вашчук выйдзе ў хуткім часе. Гэта абаронца, яна з краю згуляе. Ну і заменіць Зарыну Капусціну. Ужо я адразу магу вось вам, сябры, распавесці. Галенка супраць Капусцінай. Ну і Галенка зараз мяч у штрафную адправіла. Наўпрост у рукі Ганны Залётавай. Марчук ужо на футбольным полі. Працягвае на гульню. Тарадуда. На Манюкову. Ну і атрымліваецца, што ў нас вось на палову зменіцца стартавы склад лініі абароны Юрыя Малея. Замест выйшла Манюкова замест Гаршковай. Перапынку. Ну і зараз ось замест Капусцінай з'явіцца Ангеліна Вашчук. Таксама яна выпускніца проекта АБФ У-19. Не шмат гуляе ў гэтым сезоне, што, у прынцыпе, не здзіўляе. Ну і ўсё. Капусціна сваю адгуляла. Вашчук якраз таки адразу мяч з аўта ўводзіць на Сіняўскую. Арцішэўская пажангліравала, тут і галавой і ногой атрымалася. Ну і зараз Вікторыя Жырко была уважлівай. Вашчук зноў аут, зноў на Сіняўскую. Ціхамірова ў штрафную і гуляе галавой Віялета Гузоўская. Падбор за Ціхаміравай. Ну, здаецца па гэтаму матчу, што менавіта столькі энергіі, столькі сілы, колькі патрабуецца ось траціць Дынама для таго, каб перамогу здабыць, ну і добрым гуморы адправіцца ў Славенію, у горад Мурска-Собота, дзе з Мурай і абодва матчы пройдуць. Падае ў штрафной пляцоўцы футбалістка АБФ У-19, удар па варотах, Айдучык на месцы. Не хочацца, каб траўма у нас была. Зноў трэба медперсаналу АБФ У-19 на полі з'явіцца. Ёсць праблемы там у Варвары Галенкі. Ну, калі што, ёсць рэзервісткі. Нагадаю, што Карына Таранова, Вікторыя Вітман, Марыя Касіненка і Дар'я Леонард, калі казаць пра палявых гульцоў, могуць яшчэ з'явіцца на полі. Атрымлівае дапамогу Варвара Галенка. Ну, зноў жа, ось неблагі матч з улікам таго, ось наколькі, в прынцыпе, могуць канкураваць у гэтай гульні, наколькі сябе могуць праяўляць ось з каманды, якая ў іншай ўсё ж такі вагавай катэгорыі знаходзіцца, ось футбалісткі Александра Чайкі. Галенка выглядае няблага. Як і Адамойчык, я ўжо сышла, як і Валерыя Васілюк. Ну, вось гэтых менавіта хацелася б мне вылучыць гульцоў. Спрэчны мяч, дастаецца ён, канешне ж, па лініі Айдучык, Кітай укідвае на Хафар. Ну і вельмі кепска гэта робіць, вельмі недакладна. Калюта, Капыша. Перавод на Тарадуду. Арцішэўская. Ну і зараз Арцішэўская не вельмі добра дзейнічала. У адваротным выпадку класна згуляла Паліна Якіменка. Галенка першая на падборы, ўсё з ёй нармалёва, можа яна гульню працягваць. — 74-я хвіліна у нас з вами, сябры, стартавала. Ну і трэба, напэўна, для вас распавесці, што ў камандалі, у Макслайн жаночай лізе, ну, адпаведна, Кубак Еўропы чакае Дынама, тут все зразумела. Так што гульня 29-го тура з Нафтанам, яна дакладна будзе перанесена, но ў 29-м туры, ага,
Да, в 29-м туры з кім згуляе АБФ У-19 па шчырасці вось. І зараз вам сказаць не магу. Закид на Храшак, ну і тут Хафар до конца. Згуляла, як і Поліна Айдучик. Мяч у руках Вашук, і зноў аут. Зноў Сіняўская імкнецца сысці ад Жырко, но яе падстрахавала Віолетта Гузоўская. Хочацца мне ўсё ж такі высветліць, з кім у наступным туры згуляе каманда АБФ У-19. Ну, вы, сябры, напэўна, маглі і загугліць раней, чым я. Пакуль што інтэрнэт, яго хуткасць не дазваляе, ну, можа быць, зараз. Праз хвілінку другую Манюкова тым часам. Так, вось на Храшак, адзін дотык калюта, мяч вяртае Аліня. Ну і чакае гульню, класна. Гэта была Хафар. Вось так, закіды наробіць і памыляецца зараз Ганна Залётова. Ну, в прынцыпе, ўсё яна рабіла пісьменна, толькі трэба было, канешне, галавой мяч у аут выбіваць, каб пагрозу не стварыць сваім варотам. Ну, атрымалася, што трапіла на ці то ў Марчук, ці то ў кагосьці са сваіх партнёрак па камандзе, і гэта ўсё справакавала небяспеку. Удар у далёкі вугал, Арцішэўская зноў наносіць, і зноў недакладна. Ну, яшчэ адна замена ў складзе госці выходзіць. Пад 5-м нумарам зараз Вікторыя Вітман, і мяняе на Варвару Галенку. Вось дзвюх капітанаў мы ўжо зараз не будзем бачыць. У справе Піліпенка забіла двойчы, ну, Галенка сёння не забіла, аднак таксама выглядала няблага. Ну, цяпер яна ўжо па-за гульнёй. 77 хвілін адвёў ёй Александр Чайка. Вітаем мы на футбольным полі зараз Вікторыю Вітман. З мячом калюта. Шкарадзёнак ёй перашкаджае, але мяч застаецца ў Веранікі. Вашук. І зараз усе трэнеры АБФ У-19 крычаць на адрас Уляны Шкарадзёнак, што трэба налева ёй пайсці. Ну і нарэшце на гэта робіць. Злева у паўабароне будзе надзейнічаць. Адпаведна, Вітман заняла пазіцыю правага абаронцы, калі я тут все правільна разгледзеў. Залётова на Тарадуду. Манюкова. Капыша. Супраць яе Хафар. Ну і Вітман таксама там імкнулася перашкодзіць. Мяч да Храшак дайшоў, тая б'е па варотах у далёкі вугал. Ох, было небяспечна. Ну, могла такую вось прыгажосць зараз стварыць Аліна Храшак на 79-й хвіліне. Ну, калі б мяч, канешне, апусціўся туды за каўнер, як кажуць, Паліне Айдучык. Ну, балазе гэтага не атрымалася зрабіць у Аліны Храшак. Задаволеныя тыя, хто заўзее за каманду Александра Чайкі.
Зноў Тарадуда. І зноў закід. Мяч пералятае Вітман, якая толькі з'явілася і даходзіць да Харашчак. Так, ну што там? Удар ад варот. Прызначае Валентина Сакалович. Сёння у нас, в прынцыпе, карэктная гульня. Асаблівых парушэнняў правілаў мы з вами не фіксавалі. Ну і жоўтых картак таксама не раздавала Валентина. Так, з Гомелем будзе гуляць АБФ У-19 у наступным 29-м туры. Будзе прымаць падначальных Эдуарда Дземенкаўца. Каманда Федэрацыі футбола. Гэта аўтсайдер лігі. Прычым адназначны. Ну што ж, Тарадуда направа гуляе на Ангеліну Вашук, супраць яе Шкарадзёнак. Міхеенка, ну так ось удвох Уляна і Антаніна здолелі не дазволіць прайсці там флангавай атацы справа. Цяпер вектор мяняецца ўжо. Спроба была левым краем прайсці, на таксама няўдалая. Аказалася, Хафар бярэ гульню на сябе. Ну, в прынцыпе, ад Іваліны такое не часта ўбачыш. Толькі што зноў гэта ўсё не мае ніякага сэнсу, таму што мяч губляецца адразу пасля першай жа перадачы. На вялікі жаль, канешне, для ўсіх тых, хто падтрымлівае АБФ У-19. 82-я хвіліна. 3-0 у нас. Нагадаю, дубль Ганны Піліпенкі. Ну і першы гол. Не, нават ён не першым быў, другім вось па ранжыру Яны Артішэўская. Артішэўская на Вашук. Вашук даходзіць да лініі варот і прастрэл робіць. Агульнымі намаганнямі зараз Жырко і Шкарадзёнак разабраліся. Харашчак. І гэта фол. Гэта фол Вікторыі Вітман на лініі Харашчак. Да лініі штрафной пляцоўкі не так шмат. Напэўна, можа быць нейкі метр. Да, і за гэты фол Вікторыя Вітман атрымала жоўтую картку. Якраз такі ад Валентины Сакалович. Першае папярэджанне ў нашай гульні. Ось якраз такі футбалістка перад сабой побачила жоўты сеткі, а выйшла на поле зусім нядаўна. Ну што ж, штрафны удар па лініі айдучык, трэба быць вельмі уважлівай. Хто можа выканаць? Можа выканаць і Каліноўская, і Харашчак, і Артішэўская. Вось у трох яны каля мяча. Ну і хто будзе біць? Каліноўская. Удар па варотах, і Паліна Айдучык спраўляецца. Мяч она адбіла, ну і другім рыўком з другой спробы яго ўжо зафіксавала ў руках. Да, складана, конечно, дзяўчатам чайкі супрацьстаяць такім вось сапернікам, як гараджанкі, як беласінія. Два туры запар. Ось такі надзвычай інтэнсіўны, надзвычай няпросты адрэзак. Ну, з гонарам каманда яго праводзіць, все ж таки, як мне падаецца. Ну, ось у дзвюх гульнях пакуль ось па 3 галы прапусцілі. Не так і шмат, в прынцыпе. Гэта пра тое, што ёсць, напэўна, ашчада сіл, да, і Мінска, і Дынамо перад Кубкам Еўропы. Мне так все ж таки падаецца. Удар па варотах і недакладна прабівала Рэната Каліноўская. Ну, як і у папярэднім моманце, калі быў прызначаны штрафны удар. Ну што, выходзіць на поле зараз пад 23-м нумарам Дар'я Леанард. Выйдзе ў хуткім часе. У яе яшчэ ёсць сястра Уляна, якая вучыцца ў рэспубліканскім вучылішчы алімпійскага рэзерву. Ну і таксама на яе, канечне, разлічваюць у зборных Беларусі розных узростаў. Я ўпэўнены, што дарасце яна і да
нацыянальнай каманды. Дайце Уляне толькі крышачку часу. Гэты пас Манюковай стаў недакладным. Каго заменяе Дар'я Леонардо, заменяе яна Паліну Якіменку. Гульца цэнтра поля. Вітаем мы Дашу на поле. 86-я хвіліна. Менавіта на ёй гэтая замена і адбылася. Ну, пакуль што ў нас ось гэты 28-й тур з удзелам прадстаўнікоў нашай краіны ў Еўракубках. Такім вось атрымліваецца выніковым. 7 галоў учора на трактары Мінск забіў Нафтану. Ну і адпаведна ось сёння 3 Дынамо Бдувк сваім больш маладым саперніцам з калектыва АБФФ У-19. Што датычыцца наступных гульняў, то заўтра Дынамо Брэст Віцебск, дарэчы, вельмі цікавая сустрэча. Зноў-такі у разрэзе барацьбы за бронзу, так што, сябры, а 13-й гадзіне яна распачнецца. Падключайцеся да трансляцыі на YouTube-канале «Жаночы футбол Беларусі». Гомель Днепр а 15-й гадзіне гульня з Добруша. Ну і Дзюш Палес ДУ супраць Зоркі БДУ. Гэтая гульня пройдзе ўжо у нядзелю 5 кастрычніка а 13-й гадзіне. На гэтым 28-й тур Макслайн жаночай лігі завершыцца. Зноў атака Дынама, зноў з мячом Яна Арцішэўская і зноў супраць яе Антаніна Міхеенка. Ганна Сіняўская змяшчаецца ўправа, ну і прастрэл робіць, трапляе мячом у Уляну Шкарадзёнак. Ну, думаю, што Уляна ўжо наўрад ці сёння заб'е. Ну і ў гэтым сезоне ось адзінай застанецца той футбалістка, якая забіла Дынама ось у складзе АБФФ У-19. Каліновская на падборы тут. У Дар'я Леонард. Дакладная перадача на Любу Карніенка. Супраць Любы тут некалькі саперніц. Складана ёй было. Мяч яна адпусціла за лінію поля. Аут Вашчук увяла ў гульню. Мяч на Сіняўскую, зноў Вашчук. Перавод на Каліновскую. Ну і можна налева. Можна мяняць вектор атакі. Это тое, што любіць бачыць ад сваіх падначальных Юры Малееў. Капыша на Харашчак, трэба прастрэл рабіць. Нізам Харашчак на Сіняўскую, удар па варотах, прабівае левай сваёй рабочай ногой Вольга Капыша, але зноў вароты не трапляе. Да, былі замены, так што будзе пэўны час, я думаю, кампенсаваць Валентина Сакалович, хаця ўжо тут халодна дастаткова. Мне б ужо, канечне, б хацелася, каб мы як мага хутчэй скончылі гэтую гульню. Я думаю, што да маіх слоў і калега-аператар таксама далучаецца. Ну і футбалісткі ўжо нагуляліся, я думаю, тым болей, што ўсё тут з пункту погляду выніку даўно ясна. Яшчэ адзін штрафны будзе. Яна Арцішэўская. Каля мяча на пазіцыі для удару. Ну і Вольга Капыша таксама побач з ёй аказалася. Ну і паколькі Яна адышла, паколькі яна бліжэй зараз да лініі штрафной, то будзе біць Капыша, я разумею так. Ну так і ёсць. Удар, ну і роўна па пазіцыі Паліны Айдучык. Ну ось са штрафнымі Паліна спраўляецца ў другім тайме. Ну і вось пасля тых нерваў, якія мы з вами зафіксавалі на пачатку другой паловы, справілася з сабой Паліна. Зноў гэта тыя самыя пункты росту для галкіпера, яна яшчэ вельмі маладая дзяўчына. Ну і як сказаў Александр Леонидович Шайка, і Крупнік, і Вяршбіцкая, і Айдучык, яны ўсе прагнуць згуляць у першым раўндзе адбору на чэмпіянат Еўропы 25-26 у Італію. Наша зборная паедзе. Каманда Сергея Русецкага. Удар па варотах у бліжні вугал. Вось на такой пазіцыі апынулася Ганна Сіняўская, прабіла на месцы Паліна Айдучык.
Так, ну што, 1 хвіліну, я так разумею, кампенсуе Валентина Сакалович да другой паловы. Гэта няблага. Ну да, 10 секунд застаецца у нас до конца асноўнага часу. Вуглавы, Артишевская подачу робіць. Ну, таму што няма Аліны Чарлёнак на поле, таму, канешне, Артишевскай зручна левой ногой падаваць. Яшчэ зноў адна спроба Артишевскай тут гульню абвастрыць. Васілюк на месцы завалілі там. Чарговы раз у гэты матч Елизавету Марчук. І зноў ёй быццам бы дапамога патрабуецца. Да, і выклікае. Ці ўсё ж таки не выклікае Валентина Сакалович урача каманды. Да, все ж таки выклікае. Так што крыху мы яшчэ памерзнем. Ну вось так, 4-1, 6-0 і 3-0. Такія вынікі гульняў гэтых каманд. Ну, фактычна, мы можем казаць про то, что команда АБФФ У-19 афіліяваная да мінскага Дынама, потому что ёсць пэўнае пагадненне паміж клубам і федэрацыяй футбола. Ну і нездарма, в першую чаргу, выхаванкі, калі яны, канешне, падыходзяць Юрыю Малееву, ось аказваюцца ў калектыве. Тарадуда, Вашчук, вось Ціхамірова, Калюта, тыя гульцы, які зараз на поле. Яны якраз такі ось прайшлі гэтую саму школу Владзіміра Шындзікава і яго верных таварышаў па трэнерскім штабе. Перадачу робіць зараз Тарадуда на Вашчук, адгулялась Ангеліна з Артишевскай і цягне мяч 5-й нумар, прастрэл ад Ангеліны Вашчук і на месцы. Зараз Гузовская, удар па воротах Артишевская, аднак гэта ўсё недакладна. Ну, Марчук зараз вернецца на поле, хаця я думаю, што ўжо праз некалькі літаральных секунд апошні свісток у гэтай гульні зробіць Валентина Сакалович. Хаця, можа быць, і не, ўсё ж такі там дапамогу аказвалі. Марчук якраз такі ўжо падчас гэтай кампенсаванай хвіліны. Нездарма ж трэба нам казаць, што мінімум 1 хвіліну. Ну, так і атрымалася. 3-0. Перамога. Динамо Бдувка, 18-57 хвилина Ганна Пилипенко, 39-я Яна Артишевская. Конечно, жадаем мы поспеха у Словении, команде Юрия Малеева. Ну и, безумовно, Минску, з яким працує Андрей Пышник. У Кубку Європи, я сподіваюся, рейтинг нашої національної асоціації жіночої ми криху подвисим. Андрей Леня для вас працював у гэтым ефірі. Усього доброго, сябры. Бережіть себе. До побачення.